У Волковыску жанчына прынесла ў абменнік 500 еўра, вырабленыя ў друкарні, паведамілі ў Грозенскім абласным упраўленні дзяржкамітэта судовых экспертыз. Як удакладнілі ў ведамстве, са слоў жанчыну, купюру ёй даў сын, які атрымаў грошы за мяжой у якасці аплаты за працу. Экспертыза ўстаноўлена, што 500 еўра выраблена спосабам плоскага афсетнага друку, якім вырабляецца практычна ўся паліграфія, ад візітак да буклетаў. Па факце, следчым камітэтам узбуджана крымінальная справа.